Добры дзень, даражэнькія! Вас вітае Надзейка, і я працягваю расказваць вам пра тое, што засталося на Полаччыне ад нашых бацькоў і продкаў у рамках праекта «Цікавае падарожжа Надзейкі. Полацкая спадчына». Сябры, вы ведаеце, што народныя святы і абрады на Беларусі ніколі не абыходзіліся без песні і танца. Беларускі народ на працягу сваёй гісторыі стварыў мноства яркіх і самабытных танцаў. Яны з'яўляліся неабходнай часткай народнага вяселля, святкавання Купалля, калядак, зажынак і дажынак. А яшчэ былі шырока распаўсюджаны вячоркі, якія таксама не абыходзіліся без танцаў. Як вы зразумелі, сёння я жадаю пагутарыць з вамі пра беларускае танцавальнае мастацтва. Каб больш даведацца і набыць вопыт, я прыехала ў аграгарадок Палата Полацкага раёну. Тут мы пазнаёмімся не толькі з цікавымі людзьмі, але і з фальклорнымі калектывамі, якія беражліва захоўваюць культуру, традыцыі і спадчыну палатоўскай зямлі. Пойдзем! Сябры, хачу пазнаёміць вас з нашымі нашчадкамі, з тымі, каму мы перадаем нашы веды і вопыт. Гэта узорны фальклорны калектыў «Знічка», удзельнікі якога разумеюць прыгажосць нацыянальнай спадчыны і свядома далучаюцца да культуры і традыцый свайго краю. Прывітанне! Вітанне! Як ваш настрой? Адкажыце, калі ласка. Добры, так? Можа, вы станцуеце сёння для маіх гледачоў? Да. Так? Ну, калі ласка тады. Ну што, даражэнькія, спадзяюся, што вам спадабалася. Ну а падрабязней пра творчую дзейнасць калектыва нам раскажа кіраўнік Качарагін Сяргей Яўгенавіч. Ну, нашы заняткі на самой справе праходзяць вельмі цікава. Нашым вучням вельмі падабаецца. Да? У нас і песні, і танцы, і побытавыя гульні. То есть гэта даволі цікавая праграма. У 2003 годзе у нас адбылося зліццё двух калектываў: «Знічка» і «Спадчына». Да? І на аснове музея календарна-абрадавых традыцый вось, мы атрымалі гэтыя веды. Ну і, конечно, велізарная работа зроблена першым кіраўніком Людмілай Алексеевной. Сваю дзейнасць пачала з 1988 года. Для гэтага было, як кажуць, пазнаёмілася з вясковымі жанчынамі, якія захоўвалі традыцыі і абрады нашага палатоўскага рэгіёну. Самы першы, з кім мы пачалі, як кажуць, весці такую супрацоўніцтва, гэта была Храновская Ніна Трофимовна. Яна шмат песен перадала нам. Вельмі цікавым быў побытавы танец, якога цяпер не сустрэнеш, які называўся камар. Мы яго выконвалі, нават ездзілі на Берагіню, это на рэспубліканскі фестываль, і там нават паказвалі гэты танец. Вось, вядома, танцы, якія самым цікавым быў для нас падыспань. Памятаю, у школе у нас карыдор доўгі такі, і вось уключала музыку, і все дзеці парамі вучыліся танцаваць гэты танец. Вядома, вучыліся і нарэчынку, і яблычка, і каробачку. Ну, усе тыя танцы, якія, кажуць, танцавалі ў той час. А клуб «Спадчына», які стварыўся ў 88 годзе, асноўная задача, ён і называўся «Спадчына», адрадзіць, аднавіць усё тое, што захавалася ў нашым народзе. Збіралі песні, прыказкі, прымаўкі, мянушкі, все, что можно было. Мы удзельнічалі во всех конкурсах. У нас за гэты час больше 200 узнагарод рознага, як кажуць, узроўню. Дыпломы, граматы, усё, што патрэбна. Выступалі, дзейнасць наша, як кажуць, і ў сродках масавага друку, і ў часопісах. І выступалі як сярод насельніцтва, так і ездзілі і ў Віцебску былі, і ў Мінску былі. І, ну, усюды, дзе толькі нас запрашалі, і дзе не запрашалі, увесь тут, як кажуць, наш край палатоўскі быў. Прыказкі, прымаўкі, якія мы запісалі, мы выкарыстоўваюць нашы вось жанчыны, спяваючы ў нашых фальклорных мясцовых калектыве «Палатоўскія весялушкі». І сёння «Палатоўскія весялушкі» таксама прысутнічаюць на нашай сустрэчы, і я думаю, што вам будзе цікава, даражэнькія, паслухаць і паглядзець на іх. Сваю хатку мы открыли, вас мы в гости запросили. Витя, тетка, а я ох, скачину нашу сбережем. Вы зазирните в нашу хату, все мы расскажем по порядку. Вить, тетка, ай-яй-яй, ох, спадчину нашу сбережем. Быт народа вам расскажем, где станцуем, где покажем. Вить, тетка, ай-яй-яй, ох, спадчину нашу сбережем. З вами, даражэнькія, я не развітваюся. Мы разам са Знічкай працягваем вывучаць культуру палатоўскай зямлі. І зараз мы даведаемся, якія ж цікавыя старажытныя рэчы збераглі мясцовыя жыхары. Добры дзень, можна да вас? Маё вам шанаванне, хлеб і соль вам. Добрага вам здароўя. Добры дзень, дзеткі! Я вельмі рада, што вы сёння завіталі да нас у нашу этнахатку, якая называецца «Ад вытокаў у будучыню». Чужая хата не грэе, у сваёй хаце і чапела маці. Вось зараз я вас і запрашаю да нас у падарожжа у нашай этнахатцы «Ад вытокаў у будучыню». І пачнем мы з вамі наша падарожжа з загадкі. Я вам загадаю, здесь праходзьце, загадаю вам загадкі. Яна галодная, хата халодная. Яна пад'ела, у хаце пацяплела. Печка? Печ. Так, дзеткі, гэта печ. Ставілася печ заўсёды к выхаду, бліжэй да выхаду на кухню. Хто мне скажа, што гэта? Хто ведае? А, гэта карамысла. Гэта калі жанчыны хадзілі за вадой, яны вешалі сябе на шыю і цягалі два вядры. Вот, правильно, для того, каб легче было нести воду, вот так надевалось вот это коромысло, вот видите зашотки, вот два вядры, и понесли с крыницы, а больше с колодца, так носили воду женщины. Это жорны укручивались або умуровывались у стол, там была там место, где было сыпалась мука, збирали яе, і вось потым з яе ўсё это вот выцякалі. Гавораць, добрыя жорны ўсё перамелюць, не всякая мука хлебом стане. Покут это считается вот образ, які заўжды охраняў жыццё і здароўе людзей. Ён заўжды пакрываўся ручніком. Называўся гэты ручнік набожнік. Раней за набожник ставили свянцоную воду, и она все время там стояла, потому что она лечилась самыми лепшими леками при хворобе. Как рушники были у нас красивые, вот как и вы сегодня, да? У нас вот еще есть с вами качалка. Это было, наматывался, вот видите, на качалку ручник и катался по этой вот скамейце, альбо по столу, и вот так вот это можно было кашулю, штаны, можно было все вот это катать на этой качалке. А что еще у нас тут пряник? Вот этим пряником отбивали тяжкую вопратку, диваны, дорожки, все вот это вот. И лен так само белизну отбивали, как белая сильно была. Вот а после этой качания вот этого ручного пришли уже на змену працы. Вот, ребятки, за то, что вы добра спявалі, добра танцавалі, я ў пячы напякла вам калачы. Гасцілі все. Лідія Іванаўна, ось вы тут амаль пра кожную рэч расказалі. А адкажыце, калі ласка, адкуль яны з'явіліся? Усе гэтыя рэчы? Гэтыя рэчы з'явіліся, ну, большая часть з'явілася з маёй фальклорнай групы ад жанчын. Яны іх прынеслі, што ў іх засталося ад сваіх мам. Таксама у мяне ад сваёй мамы всё это. Ну і пахадзілі, паездзілі па вёсках. Па ўсіх нашых мясцовых жыхары, хто што у каго засталося, тыя нам усё гэта і далі. Ну і вот адным з носьбітаў вот у нас выйшла Татьяна Ивановна. Она тоже ад маці ад сваёй вот зберагла вось гэтыя ўсе вышыванкі. І вось яна нам аддала ўсё гэта ў нашу этнахатку. Ну што ж, дзень добры, прыемна з вамі пазнаёміцца. Раскажыце, калі ласка, пра гэтыя вышыванкі, адкуль яны з'явіліся ў вашай сям'і, хто іх вышываў, як гэта было, раскажыце, калі ласка. Вот это все вышиванки, которые вот здесь есть, ну, и на русском, на русском языке. Это все вышиванки моей мамочки. Вот этим вышиванкам всем лет 50. Потому что как мама вышивала, я не помню, потому что это уже она пришла замуж, вышла, это уже приданное. У нас в хате все было вышиванное. И подузорники, и скатерки, и ручники. Я не помню, чтобы моя мамочка когда-то сидела. Она всегда что-то делала. Вот эта вот скатерть, она вязала с кусочку, вот цветочек, ну, вышили цветочек, а потом ковшик привязывали. А нас маленьких она носила, мы маленькие, нас было четверо, мы брали эту скатертку и носили, примеряли на стол, хватит или не хватит. Мы говорили: «Мамочка, мало, еще». И вот все время сидит, вот такой ручкой похлопывает. Мы говорим: «Мамочка, что с тобой, почему ты ручкой хлопаешь?» А ручкой ручки были, а все равно вязала. Моя мамочка была очень красивая, глазки голубенькие. У нас было в семье четверо. И у нас ни у кого не было голубеньких глаз. Все только карие глаза. Так что молодцы. Я вот поздно начала все это вышивать, потому что некогда было, работа такая. Ну вот смотрю на бабушкины вышиваночки и вспоминаю ее голубенькие глазки. Ну што ж, заканчваецца наша сённяшняя сустрэча. Мне было вельмі прыемна пабываць у гасцях у аграгарадке Палата Полацкага раёну і адчуць тую вялікую сувязь з мінулым, якую тут паважаюць і зберагаюць. Ну а праз некаторы час мы працягнем маё цікавае падарожжа ўжо ў другім куточку полацкай спадчыны. Краіна.